Дзень добры, панове! Горад Дзяржынск, а знаходзіцца ён у Мінскай вобласці, былое Вялікае княства Літоўскае, а сёння Рэспубліка Беларусь. А Дзяржынск знаходзіцца зусім побач з нашай сталіцай Беларусі, Мінскам. Усяго ў нейкіх там, 40 кіламетрах. І хочу сказаць, паважанае панство, што гісторыя Дзяржынска не менш цікавая і бурлівая за сталічную. Ну дык што, наперад, паважаныя! Людзя, каб мяне біць будзе, кажуць да звання. Пуста, пуста, а во сне дык тлуста, як стрываю я. Хто б мне даў цяпер коня? Нашым, вашым, на такім кірмашы хлебам будзе соль. Вухам, духам, мужнасцю ты брухам не сустрэці боль. Хто б мне даў цяпер пістоль? Нехта можа гэта ўсё і зможа, аж я не з нябёс душаць сокі, а я в лес наўцёкі, ды як чорт панёс. Мне лёсам лес, не лесам лёс. Вось гэтай мясціны, паважанае панство, нашыя продкі аблюбавалі вельмі даўно, ще ў жалезным веку. Яны вось прыйшлі на гэтае месца, дзе я зараз вось тут стаю, выкапалі тут земляныя равы, насыпалі валы і пабудавалі тут сабе вялізнае гарадзішча. Не паверыце, але тут была такая вялізная, крутая гара, значыцца, з умацаванымі драўлянымі сценамі. Унізе быў роў, напоўнены вадою, з рэчкі Няцеча, што тут недалёка протекая, значится, але, панове, я вам скажу, такая справа, что у 50-е гады вось некаму, я не ведаю, як яго назваць, стукла ў галаву думка, што з гэтай гары, з гарадзішча трэба браць пясок. І гэтае гарадзішча амаль усё зарэзалі. Разумееце, і ад усяго гарадзішча засталася толькі вось гэтая невялічкая горачка, ды вось нядаўна паставілі гэты каменьчык, на якім прымацавалі шыльду, што гэтая горачка ахоўваецца дзяржавай. Але позна, панове, гэтую шыльду тут прымацавалі. Пасяліліся нашыя продкі калісьці тут вось на такіх крутых горках, паважанае панство. Тут шмат колись было таких крутых гор вось. І, дарэчы, менавіта ў Дзяржынскім, раёне знаходзіцца гара, якая лічыцца самай высокай кропкай Беларусі. Гэта гара так і завецца Дзяржынская гара. А нашыя продкі ад таго, што пасяліліся тут на такіх вось крутых высокіх горах, то яны гэта месца так і назвалі Крутагор'е. І першая назова гэтае паселішча Дзяржынска менавіта Крутагор'е. Вось. А дата нараджэння Крутагор'я лічыцца 1146 год. Гэта, панове, было вось тады, калі ў 1000 кіламетраў адсюль вось тамтэйшыя фіны разам з невялічкай купачкой тамтэйшых славян распачалі будаўніцтва горада, які сёння завецца Масква. Вось, яны толькі распачалі там будаўніцтва гэтай Масквы, а ў нас тут жыццё кіпела поўным ходам.
Тут люди жылі, працавалі, значыцца, ад ворагаў адбіваліся і нават прынялі тут ужо хрысціянства. І ў Крутагор'і пабудавалі царкву і намалявалі абраз. І на абразе то быў надпіс «Крутагор'е 1146». Вось гэтая дата і лічыцца годам нараджэння Дзяржынска. Ну, значыцца, паважаныя, але той абраз да нашых дзён не захаваўся. Ён згарэў у 1850 годзе тут разам з драўлянаю царквой. А праз 100 гадоў, паважанае панства, як тут вось у Крутагор'і з'явіўся першы хрысціянскі храм, наша, значыцца, Беларусь апынулася якраз на такім нелегальным шляху міграцыі татараў-мангол з Азіі ў Еўропу. І вось тут, менавіта вось, значыцца, у Крутагор'і іхнія, значыцца, планы на тур па Еўропе пайшлі дымам. Летапісы 13 стагоддзя гавораць аб тым, што на Крутагор'і татары спатыкнуліся аж двойчы. Першы раз у 1241 годзе. Тут, значыцца, вось на гэтых крутых горах наш ліцвінскі князь Скірмунд сустрэў заволжскіх татар пад камандаваннем хана Балаклая. І тут ён іх разбіў, гэтых балаклаяўцаў, ушчэнт. Але татары вось не засвоілі гэтага ўрока, паважаныя. Вось што, і праз 8 гадоў у 1249 годзе ізноў падышлі сюды да Крутагор'я. На гэты раз сюды падышоў уже перакопскі хан Койдан і на падмогу ўзяў двух славянскіх князёў. Гэта валынскага князя Васільку і галіцкага князя Данілу. Вось, ну і падышлі сюды да Крутагор'я, каб Літву захапіць. Гэта, значыцца, нас, каб ліцвінаў пабіць, гэта сённяшніх беларусаў. Але тут іх сустрэў ля Крутагор'я наш князь Міндоўг са сваім войскам. Вось, і тут ён даў ім добры адпор. І войска варожае было тут цалкам ля Крутагор'я знішчана. А галоўны іхні, значыцца, камандуючы, татарскі хан Койдан тут загінуў. І тут, кажуць, недзе на Крутагор'і яго і пахавалі. І пазней, кажуць, вось таму гэтае Крутагор'е пачалі ўжо называць Койданава ад таго, што тут, значыць, загінуў і быў пахаваны татарскі князь Койдан. Але я вам скажу, ну хто ж назаве сваё паселішча, свой горад вось у гонар ворага, якога ты разбіў? Думаю, што ніхто. Так што вось гэтая версія, што Крутагор'е пачалі называць ужо Койданавым у гонар татарскага хана, думаю, проста звычайная версія. Ну, такая казачка. Гістарычная даведка. Татары на Беларусі. Першае ўварванне татара-мангольскіх ордаў на беларускія землі адбыліся каля 1240 года. Тады войскі хана Батыя захапілі і спалілі Гомель, разрабавалі Мазыр і Тураў. Амаль праз 20 гадоў, у 1258 годзе, хан Бурундай разам з валынскімі і галіцкімі князямі спустошылі наваградскія і нальшанскія землі. Напады татарскіх і мангольскіх войскаў паўтараліся ў 1259, 1275 і 1287 годзе. Але накласці пастаянную даніну, усталяваць уладу і кіраванне праз выдачу мясцовым князям ярлыкоў, як ім гэта ўдалося зрабіць у рускіх землях, на Беларусі татары не змаглі. Галоўным фактарам незалежнасці продкаў беларусаў ад Залатой Арды стала ўтварэнне у першай палове 13 стагоддзя цэнтралізаванай дзяржавы Вялікага княства Літоўскага, якая аб'яднала літоўскія і полацкія землі. Аднак ужо на пачатку 14 стагоддзя вялікі князь Гедамін сам запрасіў на службу татар з Залатой Арды і Крыма. У 1319 годзе татары складалі перадавы атрад войска Гедаміна ў бітве з тэўтонскімі рыцарамі. Беларускія татары стваралі асобныя татарскія харугвы. Вядома ў нашай гісторыі таксама асобныя татарскія гербы, у тым ліку татарская пагоня. Татары ў гарадах сяліліся кампактна вуліцамі і кварталамі. Калі разабрацца, вось, паважанае панства, у старажытнай назове Койданава, у сэнсе яе, то атрымліваецца вось што. Калісьці ў нашу, значыць, беларускую мову з балцкай патрапіла такое слово «кеда». Вось, а «кеда» з балцкай перакладаецца неяк спартыўны бутак, вось як хтосьці падумаў, а як каваль. І ў нас на Беларусі яшчэ і па сёння захаваліся такія прозвішчы «кеда»,
кедзіч. Гэта значыць, іхнія продкі былі кавалямі. Ну, а пазней вось гэта слова кеда трансфарміравалася ў беларускае слова койда. Вось. А тут жа, вось у гэтых мясцінах ля Крутагор'я, тут здаўна здабывалі руду. І ў Крутагор'і жылі кавалі, вось гэтыя койды. Ну і магчыма, што князь Міндоўг вось гэта Крутагор'е і назваў койданавым, таму што тут вось гэтыя койды кавалі, кавалі для яго войска мячы, каб біцца з татарамі. А калі татары былі разбітыя, то тут гэтыя койды кавалі, значыцца, кайданы для палонных. І таму, магчыма, гэты Крутагор'е, гэты горад кавалёў Міндоўг і назваў койданавым. Вось так. Ну, я не ведаю, панове, як на самай справе ўсё было, но скажу вам, што з 14 стагоддзя Крутагор'е пачалі ўжо называць койданавым. Расскажи мне про дождь, расскажи, кто у небе збирае дожди, что шматдённа льюць на мою голову, кто у небе збирае дожди. Покажи мне сябе, покажи, не чакай, покуль час пробяжыць. Слова моўчкі аддай і пытанне здымай, не чакай, покуль час пробяжыць. Грэшны кавалак неба, бачыш ты на вылёт, што табе заўтра трэба, што табе як сваё. Раніцай свежы подых ці вечаровы змрок, дай мне руку і пойдзем ціха за крокам крок. А вось у пісьмовых крыніцах, паважанае панства, койданаў узгадваецца толькі ў 1442 годзе. І вось што цікава, што Койданава, так як і Крутагор'е, узгадваецца ўпершыню ў сувязі з будаўніцтвам вось тут хрысціянскага храма. Калі Крутагор'е ўзгадваецца ў сувязі з будаўніцтвам тут праваслаўнай царквы, то Койданава ўзгадваецца ў сувязі з будаўніцтвам тут касцёла. Вось. Ну, а распачаў тут будаўніцтва першага касцёла, значыцца, гаспадар Койданава Міхал Жыгімонтавіч, значыцца, унук вялікага князя Кейстута. Касцёл у Койданава пабудавалі ў 1442 годзе. І ў тым жа годзе яго свяцілі, значыцца, у гонар Божай апекі. І я вам скажу, што лёс, конечно, у касцёла быў не надта, каб ён шмат гарэў падчас шматлікіх войнаў, перабудоўваўся. Апошні раз касцёл перабудоўвалі ў 18 стагоддзі. І тады ж яго, значыцца, і асвяцілі ўжо па-новаму у гонар, значыцца, святой Ганны. Святая Ганна, гэта, значыцца, была бабуля Иисуса Христа, маці Девы Марыі. Той касцёл прастаяў да савецкага часу, а калі сюды прыйшлі бальшавікі, то яны адразу касцёл зачынілі. І, значыцца, у касцёле зрабілі склад звычайны, а пасля мясцовы клуб, а пасля ўжо музычную школу. І толькі ў 1992 годзе будынак касцёла ізноў вярнулі каталікам. І каталікі касцёл свой аднавілі. І ўся вам хочу сказаць, паважанае панства, што касцёл тут заўсёды быў драўляны. Сцены тут таго старажытнага касцёла перабудавана ў 18 стагоддзі. А стаіць гэты касцёл на падмурках, які тут быў закладзены яшчэ ў 15 стагоддзі уладаром Койданава Міхалам Жыгімонтавічам.
Міхал Жыгімонтавіч, ён тут пабудаваў касцёл, шмат яшчэ зрабіў чаго добрага ў Койданаве, але вось яго нашчадкам Койданава, значыцца, не перайшло. А Койданава атрымалі князі вярэйскія. Князі вярэйскія самі паходзілі, значыцца, з Масковіі. Гэта нашчадкі Дмітрия Донскога, князя Маскоўска. Ну і вось быў такі Васіль, значыцца, вярэйскі, якого звалі яшчэ Удалы Васіль. Ён узяў і пасварыўся з маскоўскім князем Іванам III. Вось. Ну, як бы напісалі сёння у міліцэйскіх, значыцца, пратаколах, што сварка ўзнікла пасля сумеснага распіцця алкагольных напояў на падставе раптоўна ўзніклай непрыязнасці адзін да аднаго. Вось. Ну і пасля гэтай, канешне, сваркі Васіль Удалы вырашыў так удала пакінуць Масковію далей ад граху і збегчы на Беларусь. Ну і ці раней казалі на Літву, вось сюды да нас. Ну і нашы князі, конечно, гэтаму перабежчыку, каб уже працаваў на нас, значыцца, супраць Масквы, адразу далі добрую пасаду і падаравалі вось гэтае мястэчка Койданава. А у Васіля Вярэйска, паважанай, была дачка Соф'я. І вось гэтая Соф'я Вярэйская, яна пабралася шлюбам не абы з кім, а з самім нашым канцлерам Альбрэхтам Гаштольдам. Ось. Ну і, канешне, пасля вяселля Койданава перайшло да Гаштольдаў. А час тады, панове, быў вельмі неспакойны. Тады былі такія моцныя набегі на нашу зямлю, на Вялікае княства Літоўскае з усходу, як татарскага войска, так і маскоўскага войска. Ну і наш канцлер Альбрэхт Гаштольд вось тут у Койданава, на старым гарадзішчы, на замкавай гары, значыцца, узяўся за аднаўленне Койданаўскага замка, ну, каб трымаць абарону ад захопнікаў. Ну і з таго часу, кажуць, вось замкавую гару у Койдана пачалі яшчэ называць і Гаштольдавай гарою. Гістарычная даведка Гаштольды альбо Гаштаўты. Шляхецкі род гербу Габданак. Адзін з найбольш знатных і багатых у Вялікім княстве Літоўскім. Галоўная рэзідэнцыя Геранёнскі замак. Назва роду ўтварылася ад імя ваяводы Гаштольда, што служыў у вялікага князя літоўскага Гедаміна і загінуў на вайне з ордэнам мечаносцаў у 1364 годзе. Ягоны сын Андрэй быў старостам віленскім, а ўнук Ян Гаштольд намеснічаў у Смаленску і ў Вільні. Гаштольды знаходзіліся ў сваяцтве з найбольш уплывовымі родамі Вялікага княства Літоўска, алелькавічамі, гальшанскімі і радзівілы, а таксама з візантыйскімі імператарамі. У 1492 годзе Лізавета Гаштольд стала жонкай пачынальніка старэйшай галіны роду радзівілаў, Яна Мікалая Радзівіла. У сваю чаргу Альбрэхт Гаштольд, вялікі канцлер літоўскі, ажаніўся з Соф'яй Вярэйскай, дачкой Марыі Палеалог, з роду апошніх візантыйскіх імператараў. Іх сын Станіслаў Гаштольд не меў дзяцей ад шлюбу з Барбарай Радзівіл. Дарэчы, вось пра замчышча тут Койданаўская, пра замкавую гэтую гару, ходзіць тут такая вось легенда. Гавораць, што вось у аднаго з уладароў Койданава ў князя быў сын, які закахаўся ў мясцовую дзяўчыну простую, але князь, даведаўшыся аб гэтым, забараніў свайму сыну сустракацца з ёю. І тады той, кажуць, пасварыўся з бацькам, з князем, пайшоў, значыцца, на вал стаў замкавы і кінуўся ў роў з вадою. Бацька ўбачыў гэта, адразу паклікаў да сябе вядзьмарку, каб тая замовіла ваду. Тая ваду замовіла, вада выйшла з рова гэтага, але сына выратаваць ён так і не змог. Вось і па некаторых чутках, кажуць, гэта чыстая праўда. Вось толькі не ведаюць, значыцца, чый сын гэта быў, якога князя. Большасць кажа, што гэта быў сын Міхала Жыгімонтавіча. Бо чаму, гавораць, значыцца, Койданава не перайшло Жыгімонтавічам, а дасталося менавіта вось Вярэйскім. О, а яшчэ мясцовыя жыхары, што жывуць каля замчышча, ля гарадзішча, распавялі мне, што вось у светлыя ночы, перад вялікімі святамі, кажуць, а поўначы відаць на гэтым полі вось, цалкам вось гэтую замкавую гару, гэтае гарадзішча, з прыгожым замкам, а на замкавым валу стаіць пара, хлапец і дзяўчына. О! А ў сярэдзіне 16 стагоддзя, паважанае панства, Койданава было уласнасцю
Миколая Радзівіла Чорнага. Ну і можна сказати, що Миколай Радзівіл Чорны на той час быў фактычна уладаром усяго Вялікага княства Літоўскага. І вось магчыма, што ён чуў тут у Койдана пра гэтую гісторыю, што тут з'яўляецца хлапец з дзяўчынай вось тут на замчышчы. Бо Миколай Радзівіл Чорны тут, значыцца, на тэрыторыі замка, на гэтай гары будуе хрысціянскі храм. А паколькі Миколай Чорны быў пратэстантам і распаўсюджваў пратэстантызм у Вялікім княстве Літоўскім, то і ў Койданава на гэтай гары замкавай ён пабудаваў пратэстанцкі збор. І было гэта ў 1564 годзе. Тая пратэстанцкая царква была драўляная і, панове, згарэла. І вось на самом пачатку 17 стагоддзя было вырашана на тым жа самым месцы вось тут, на замчышчы, будаваць новую пратэстанцкую царкву. На гэты раз ужо з цэглы. Яна, кажуць, была вельмі прыгожая, з вялізнаю вежаю, а на вежы размяшчаўся гадзіннік, а ў сярэдзіне вежы, кажуць, была шыльда з датаю пабудовы, значыцца, гэтага храма. Быў год там 1613 і нейкі надпіс па-нямецку. Ну, а вокны вось у храма былі такія вузкія, кажуць, як байніцы. Ну, адным словом, было ўсё як у Еўропе, у той Нямецчыне ці Швейцарыі. Але калі, вось, шаноўнае панства, здарылася гэтая вось у 1917 годзе кастрычніцкая рэвалюцыя, і ў Койдана ўвайшлі пазней чырвонаармейцы, то вось уся Еўропа тут адразу і скончылася. І з усіх, значыцца, койданаўскіх храмаў больш за ўсё не пашанцавала гэта кальвінійскаму збору. У ім бальшавікі размясцілі свой склад. А пазней яны залезлі, значыцца, на вежу, і з вежы гэтага збора скінулі гадзіннік, быццам вось гадзіннікі не патрэбны савецкай уладзе, а затым проста ўзялі і разабралі гэты кальвінскі збор на цэглу. Ну, цэгла ж, канешне, савецкай уладзе патрэбна была, што ж вы, для будаўніцтва сваёй светлай будучыні. І вось, разбіраючы кальвінскі збор для будаўніцтва, значыцца, сваёй светлай будучыні, бальшавікі дабраліся аж да нябожчыкаў. А ўся справа ў тым, што пад гэтым зборам быў склеп з пахаваннямі. І той склеп, кажуць, быў яшчэ з часоў Миколая Радзівіла Чорнага. У гэтым склепе пад зборам хавалі заможных прыхажан, кальвіністаў. Ну, і вось бальшавікі падумалі, што там будзе шмат золата. І яны залезлі ў гэты склеп, і там убачылі 75 трун. Але яны падышлі да трун, а труны ў гэты момант усе ўзялі і рассыпаліся. І перад імі аказалася 75 шкілетаў. І кажуць, што яны вельмі моцна спужаліся, павылазілі наверх гэтага склепа і замуравалі яго. Так ён на замчышчы замураваны і па сённяшні дзень. Шмат такіх таемніц, шмат такіх гісторый, паважанае панства, хавае Койданава. Так што з Койданавым мы яшчэ не развітваемся. І давайте сустрэнемся тут праз тыдзень. Давайте якраз на гэтым месцы. Цудоўна! Ну, а сёння, паважанае панства, я вам кажу да пабачэння і да сустрэчы праз тыдзень у Койданава. Дзень добры, панове! Для тых, хто не глядзеў нашу папярэднюю праграму, я скажу, што знаходжуся я яшчэ ў тым жа горадзе Дзяржынску, які раней зваўся Крутагор'е і Койданава. Ну, дык што, паважанае панства, пойдзем далей працягваць наше даследаванне аб гэтым старажытным месце. За князямі Радзівіламі, паважанае панства, ў 16 стагоддзі Койданава гэта было мястэчка. Мястэчка, праўда, невялікае яно было, але гэтае мястэчка пры Радзівілах мела тытул «Цэнтр Койданаўскага графства». Ось, і тады, на той час, 16 стагоддзі, тут было 110 двароў, 2 карчмы,
5 крамаў, 4 млыны, а ў розныя бакі разыходзілася 6 вуліц. Ну і ў 1588 годзе наш з вами вялікі князь і кароль Жыгімон III Ваза Койданову надае прывілей на правядзенне тут аж 4 кірмашоў. 4 кірмашы на год тут праводзілі ў вялікія святы. Вось, ты уяўляеце, які прыбытак хорошы ішоў. І вось кірмашы ішлі менавіта тут. Тут калісьці вось была гандлёвая плошча. Сюды з'язджаўся народ з усіх і ваколіц, і замежжа далёкага і блізкага. Але вось за савецкім часам, паважаныя, вырашылі вось на гэтай гандлёвай плошчы пасадзіць парк. І сёння на гандлёвай плошчы знаходзіцца вось гэты невялічкі парк культуры і адпачынку. Магдебургскае права Койданова не атрымала, ну, але я вам скажу, што напрыканцы 18 стагоддзя Койданова атрымала свой уласны герб. Вось такі. Гэта 2 скрыжаваныя галінкі, дубовая галінка і аліўкавая галінка. Дубовая галінка азначае моц і сілу, ну, а аліўкавая мір і згоду. Ну, карацей, значыцца, у Койданова было ўсё мірна і спакойна. Але вось, паважанае панства, пасля падзелу Рэчы Паспалітай, калі Койданова ўвайшло ў склад расійскай імперіі, то міру і згоды тут, канешне, паменяла. Тут зноў загрымелі гарматы і палілася кроў. А ў 1812 годзе вось тут ля Койданова адбыўся знакаміты бой койданаўскі, падчас якога расійскія войскі акружылі і разбілі французска-польска-беларускі атрад Касецкага, які прыкрываў тут шлях на Нясвіж. І падчас гэтага бою тут загінула вельмі шмат і французаў, і палякаў, і беларусаў, якія сталі на бок Наполеона, каб адрадзіць незалежнасць Вялікага княства Літоўска. Гістарычная даведка. Койданаўскі бой адбыўся пад Койданавым на дарозе Нясвіж-Мінск паміж расійскім корпусам генерала Ламберта і французскім атрадам генерала Касецкага 15 лістапада 1812 года. Камандуючы авангардам 3-й заходняй расійскай арміі генерал Ламберт з мэтай адкрыць шлях расійскім войскам на Мінск 11 лістапада напаў на французскія часці генерала Касецкага. Сярод французскіх войскаў быў і 22-й пяхотны полк пад камандаваннем графа Станіслава Чапска, сфармаваны з жыхароў Койданова і навакольных вёсак.
французский губернатор Минска Браниковский отправил Кассетскому из Минска гарнизон 5000 человек и 2 гарматы и загадал откинуть российские войски от дня свижа. 15 листопада под Койдановым российцы окружили полк графа Чапска и взяли в полон частку его жаўнераў. Под натиском намного больше российских войскаў отряд Кассетского пачаў отступать у напрамку Минска, але был окружены и примушаны сдаться. Отряды Кассетска и Чапска под Койдановым стратили больше за 1000 человек забитыми, 65 офицеров и 3870 нижних чинов полонными. У Минск разом с Кассетским прорвались только 500 человек. Вынік койдановского бою приспешил разгром Наполеона под Борисовым. Пасля падзелу Рэчы Паспалітай Койданова хаця і ўвайшло ў склад расійскай імперіі, але належала ўсё тым жа яшчэ радзівілам. Але вось калі пачалося паўстанне шляхецкае ў 1830 годзе і Міхал Радзівіл узначалі паўстанцкія атрады ў Польшчы, Літве і Беларусі, то вось пасля паразы гэта шляхецкае паўстанне тады ў Радзівілаў Койданова адабралі. І Койданова з таго часу стала уласнасцю расійскай імперіі. У часы расійскай імперіі у 40-х годах 19 стагоддзя для ўмацавання праваслаўнай веры вось на захопленых тэрыторыях вось тут у Койданаве распачалося будаўніцтва Свята-Пакроўскай праваслаўнай вось гэтай царквы. Царкву пачалі будаваць на старым колішнім месцы ў цэнтры на гары і кажуць, што тут на гэтым месцы калісьці стаяла самая першая драўляная царква, тая, у якой захоўваўся той легендарны абраз Маці Божай з надпісам 1146 год. Ну і вось гэта царква, яна сваёй прыгажосцю ўразіла калісьці Уладзіслава Сыракомлю. Ён апісаў гэту койданаўскую царкву Свята-Пакроўскую ў сваіх вандроўках. Ну, але вось калі сюды прыйшлі бальшавікі, то ім храм не спадабаўся. І ў 1936 годзе, калі царкву зачынілі, а айца Сергія ў Мінску расстралялі. І вось толькі ў 1941 годзе, калі прыйшлі немцы, то пры немцах зноў у храме аднавіліся набажэнствы, і вось з таго часу і па сённяшні дзень храм больш ужо ніколі не зачыняўся. На Койданаўшчыне, вось у 7 кіламетрах адсюль, ля вёскі Крысава на могілках пахаваная беларуская святая Валентина Мінская. Валентина Мінская, она жила у вёсцы Крысава, была дачка святара. І 30 гадоў она была прыкавана да ложка, хворая ляжала. І да яе з усіх куткоў Беларусі ішлі людзі, і яна дапамагала, она лечыла людзей. А калі она памерла, то ў 60-х годах мінулага стагоддзя яе кананізавалі, долучили до лику святых. И Валентина Мінская лічыцца адной з 4 святых жанчын Беларусі. Это Ефросиня Полацкая, Юльяна Гальшанская, Софья Слуцкая и Валентина Мінская. И вось тут, у Дзяржынску, памятаюць пра яе. И штогод 6 лютага у этой царкве ушановваецца памяць аб святой Валентине.
трэба сказаць, паважанае панство, што койданаўцы яны мелі такі упарты характар, гавораць. А вось якія б сюды захопнікі не прыходзілі, давалі моцны адпор, а калі што, за зброю і ў лясы. І першыя партызаны, гавораць, тут з'явіліся яшчэ ў 17 стагоддзі, вось, калі войскі рускага цара Алексея Михайловича у ліпені 1655 года прыйшлі сюды і спалілі Койданова. Яны тады пісалі свайму цару, што местечко Койданова взяли. Всех людей, что там были, мечу предали, а само местечко сожгли. И вот тады койдановцам, конечно, куды ж деваться? У партизаны у лес. И добро не давали життя этим московским войскам. Ну, что, говорят, не однойчі сам русский цар, это Алексей Михайлович, попереджував своих воеводов, казав, глядите, бо там по лесах койдановские шиши ходят. Але сам свой такі характар койданаўцы показалі падчас грамадзянскай вайны ў 1919 годзе. Калі сюды прыйшлі саветы, яны абвясцілі аб мабілізацыі. Ну і койданаўскія хлопцы, значыцца, па старой звычцы за зброю і ў лес. Ну, а калі адбылася, значыцца, вось гэтая рыжская дамова і нашу краіну падзялілі, калі Койданова апынулася вось у памежнай зоне, то вось койданаўцы, ну, як той казаў, вырашылі свой лёс узяць у свае рукі. І тут яны абвясцілі аб незалежнай Койданаўскай рэспубліцы. Ну, а ўзначаліў Койданаўскую незалежную рэспубліку Паўлюк Калечыц, камандзір партызанскага атраду. Перад гэтым, кажуць, ён узначальваў бальшавіцкую койданаўскую міліцыю, а пазней павярнуў зброю супраць бальшавікоў. Гістарычная даведка. Койданаўская самастойная рэспубліка была створана ў лістападзе 1920 года у выніку арганізаванага антыбальшавіцкага паўстання. Галоўнай сілай паўстання былі жыхары Койданава і навакольных вёсак, якія супрацівіліся мабілізацыі абвешчанай савецкай уладай. Паўстанскі штаб размяшчаўся каля вёскі Дзягільна. Базы паўстанцаў знаходзіліся ў вёсцы Дзягільна і Касілава. Паўстанцы разагналі койданаўскі рэвалюцыйны камітэт, арыштавалі мясцовых камуністаў і абвясцілі ў Койданаве Койданаўскую самастойную рэспубліку. Кіраўніцтва нованароджанай рэспублікі прыняло адозву да насельніцтва, у якой заклікала змагацца за вольную Беларусь. Першым загадам маладой рэспублікі стаў загад пра наладжванне абароны мястэчка. Рэспубліка пратрымалася 4 дні. Каб яе ліквідаваць, з Мінска былі прысланы некалькі стралковых палкоў другой чырвонаармейскай брыгады. Пасля яе ліквідацыі часцямі чырвонай арміі барацьба набыла форму партызанскага змагання, якое працягвалася нават пасля падпісання Рыжскага мірнага дагавора 1921 года. Да рэчы, паважанае панства, штаб койданаўскіх партызан у 1920 годзе знаходзіўся вось недалёка ў вёсцы Дзягільна. І што цікава, што менавіта ў вёсцы Дзягільна за 100 гадоў да гэтых падзей аб Койданаўскай незалежнай рэспубліцы жыў знакаміты беларуска-польскі паэт і этнограф Адольф Янушкевіч. Да рэчы, менавіта вось Адольф Янушкевіч з'яўляецца ідэйным натхняльнікам і адным з лідараў шляхецкага паўстання 1830 года. Польскі паэт Юліуш Славацкі казаў, што гэта менавіта дзякуючы Адольфу Янушкевічу ён напісаў гімн беларускіх паўстанцаў пад назвой «Літва». Ну, а Адам Міцкевіч у сваёй паэме «Дзяды» вобраз рамантыка Адольфа спісаў менавіта вось з Адольфа Янушкевіча. Пазней Адольф Янушкевіч быў сасланы ў Казахстан, і вось там у Астане і ў Алмаце ёсць вуліцы у гонар наша з вамі земляка Адольфа Янушкевіча. А тут такой вуліцы у яго гонар няма. Але не адзін толькі Адольф Янушкевіч уславіў койданаўшчыну. Адсюль родам паходзяць і знакамітыя беларускія гісторыкі і даследчыкі спадчыны Вялікага княства Літоўскага Мікола Ярмаловіч і Мікола Улашчык. Адсюль родам паходзяць і знакаміты беларускі паэт і мастак Карусь Каганец, сваяк знакаміта французскага паэта Гійома Аполінеры. Тут вось у Койданаве у вучылішчы вучыўся калісьці Кандрат Крапіва. І адсюль паходзіць і дзіцячы паэт і пісьменнік Артур Вольскі. Як по лесу я гуляла, свайго милого шукала, ой, верчу, верчу, верна
знайшла я хребенца. Ой, верчу, верна, вер, еще чудо, перво чудо, чудо, родина моя. Jeszcze чудо, перво чудо, чудо, родина моя. Ой, верчу, верна, вер, еще чудо, перво чудо, чудо, родина моя. Ой, верчу, верна, вер, еще чудо, перво чудо, чудо, родина моя. Ой, верчу, верна, вер, еще чудо, перво чудо, чудо, родина моя. Jeszcze чудо, перво чудо, чудо, родина моя. Але ёсць яшчэ одно імя, якое, можна сказаць, стало таўром на целе і душы старажытнага Койданова. Это імя аднаго з самых знакамітых бальшавікоў, якія паходзілі вось з нашай чыстай, светлай зямлі, з Беларусі. Гэта імя Фелікса Эдмундовича Дзяржынскага, якого за савецкім часам называлі Железным Феліксам или рыцарам без страха і упрёка. Хаця вось рыцарам яго якраз назваць было і нельга, як і нельга было яго назваць шляхетным, нягледзячы на тое, што ён паходзіў са шляхецкай сям'і. А нарадзіўся Фелікс Дзяржынскі вось недалёка ад Койданова у маёнтку Дзяржынава. Гістарычная даведка. Фелікс Эдмундович Дзяржынскі нарадзіўся у сям'і шляхціца, настаўніка гімназіі ў маёнтку Дзяржынава, Ашмянскага павету. У дзяцінстве, гуляючы са стрэльбай, Дзяржынскі знянацку застрэліў сваю сястру Ванду. У маладосці схіляўся да каталіцкага фанатызму. Пэўны час хацеў уступіць у ордэн езуітаў, ці стацца ксяндзом. Але з 16 гадоў стаў атэістам. Кінуў вучобу ў польскай гімназіі і распачаў рэвалюцыйную дзейнасць. З 1898 па 1911 3 разы быў высланы ў Сібір, 1 раз пажыццёва. Аднак 3 разы яму ўдавалася збегчы і ўцячы за мяжу. 20 снежня 1917 года пастановай Саўнаркому для барацьбы з контррэвалюцыяй і сабатажам у савецкай Расіі была ўтворана Усерасійская надзвычайная камісія ВЧК, карны орган дыктатуры пралетарыята. Галавой гэтай камісіі стаў Фелікс Дзяржынскі. Ён быў арганізатарам чырвонага тэрору, ініцыятарам начных допытаў, правакацыйных метадаў, практыкі брання закладнікаў. За празмерную жорсткасць і крывавыя метады быў крытыкаваны калегамі па ЦК РСДРП. Нават згодна з самымі сціплымі падлікамі, ВЧК ў 1918-1922 годах знішчыла каля 2 мільёнаў чалавек. Фелікс Дзяржынскі памёр у 1926 годзе ў Маскве ад сярдечнага прыступу. На пачатку 30-х гадоў савецкая ўлада вырашыла на тэрыторыі Беларусі стварыць такія польскія аўтаномныя раёны. Ну і вось 15 сакавіка 1932 года адзін такі польскі раён быў створаны вось тут, на Койданаўшчыне, з цэнтрам у Койданава. І вось у Койданава, паважаныя панства, пачалі адкрывацца польскія школы, друкавацца польскія газеты, польскамоўныя часопісы. Тут па-польску пачалі пісаць у канцылярыях і судах. І па-польску размаўляў увесь райком мясцовай партыі. Ну, а рабілася ўсё дзеля таго, каб палякі сталі больш прыхільна адносіцца да савецкай улады. Ну і каб цікавіліся рознымі там бальшавіцкімі ідэямі. Ну і самае галоўнае, каб яны перасталі хадзіць да касцёлу. Ну, а 28 красавіка вось пасля тут аб'яўлення польскай аўтаноміі сюды прыехала жонка тады ўжо нябожчыка Фелікса Дзяржынскага Соф'я Мушкат. І яна вось тут, значыцца, у Койданова на плошчадзі з трыбуны выступіла перад гэтымі савецкімі палякамі з такой палымянаю прамоваю, і пасля гэтага вырашана было Койданова старажытнае перайменаваць у Дзяржынск. Ну, але вось гэта дзяржынская аўтаномія, паважаны, праіснавала тут усяго такі 6 гадоў. А праз 6 гадоў былі зачынены ўсе польскія школы, а палякі былі высланы ў Казахстан шматлікія. Ну, а назова вось Дзяржынск з таго часу і па сённяшні дзень засталася.
Вось такая гісторыя, паважанае панства, слаўнага беларускага горада з 3 назовамі: Крутагор'е, Койданова, Дзяржынск. Хто ведае, можа з'явіцца яшчэ і 4-е, але я ўсё ж такі думаю, лепей было б, каб вярнулася старая назова. Бо усім вядома, што хто не памятае свайго мінулага, той не мае права на будучыню. Ну, поспехам, паважаныя, час развітвацца, так што да сустрэчы праз тыдзень. Да пабачэння!